Начныя матылькі гэта не проста казуркі. Нашыя продкі лічылі іх душамі памерлых. І таму казалі, што калі матылькі абуджаюцца на дзяды, то гэта добрая прымета. А калі ў іншы час, то, магчыма, дзяды клічуць некага на той свет. У хаце можа быць нябожчык. Па колеру ж матылькоў маглі варажыць і пра іншыя справы. Калі было шмат белых матылькоў, то чакалі добрага ўраджаю хлеба. А калі чырвоныя наляталі, то гэта было да сухога лета і добрага збору мёду. Блізкасць да прыроды беларусаў вызначалася таксама прыкметамі. Нашыя продкі казалі, што калі у хату на узвіжанне ўнесці грыб, то абавязкова услед прыпаўзе вуш. Нельга было так рабіць, каб не парушаць межы паміж хатаю і прыродаю. А вы, мае харошыя, ці верыце ў прыкметы? Можа, нейкія свае маеце? Так раскажыце абавязкова.